Гомельскае аб'яднанне прафсаюзаў працягвае акцыю «Дапамога прафсаюзаў ва ўборачную страду». Яе галоўная мэта – стварэнне годных умоў на працоўных месцах аграрыяў. Сёння разам з прадстаўнікамі прафсаюза ў Петракаўскі район выехалі нашы карэспандэнты. У Петракаўскі райвыканкам кіраўнікоў мясцовых сельскагаспадарчых прадпрыемстваў запрасілі о палове 10 гадзіны раніцы. Напярэдадні ў раёне прайшоў моцны і працяглы дождж, а таму палявыя работы ў гэты час нідзе не пачыналіся. І ў дырэктараў з'явілася магчымасць прыехаць у горад. Тым больш, што прычына прыемная. У рамках праводзімай акцыі Гомельскае абласное аб'яднанне прафсаюзаў прывезла падарункі. Бытавую тэхніку агульным коштам больш як 6 тысяч. Рублей. Подбираются хозяйства, которые, может быть, не в самом лучшем материальном положении на сегодняшний день, но в то же время мы обращаем внимание, что люди везде работают одинаково, и все должны быть в одинаковых условиях. Это приобретенные и стиральные машины, и водонагреватели, и какие-то другие бытовые приборы, которые необходимы для нормального обеспечения жизнедеятельности людей и работы, самое главное. Сёлета прафсаюзную дапамогу атрымалі 10 гаспадарак Петракаўскага і Акцябрскага раёнаў. Спіс падарункаў фарміраваўся загадзя з улікам пажаданняў. Найбольш запатрабаванымі аказаліся пральныя машыны, потым воданагравальнікі і мікрахвалевыя печы. У сельскагаспадарчым прадпрыемстве Капаткевішы падарункі прывезлі на мехдвор, дзе ёсць некалькі бытавых памяшканняў. Стварэнне годных умоў на працоўных месцах у кіраўнікоў гаспадарак увогуле на пастаянным кантролі. Бытавыя памяшканні і пакоі для прыёму ежы сёння ёсць практычна ўсюды. Урэшце, гэта стымулюе работнікаў, што для Капаткевічаў асабліва важна. Якім бы складаным не аказаўся гэты год, мінулы быў яшчэ больш цяжкім. Цяпер неабходна спрацаваць па максімуму і палепшыць эканоміку прадпрыемства. Усе перадумовы для гэтага ёсць. Дзяржзаказ па здачы рапсу ўжо выканалі. Уборка зерневых культур і нарыхтоўка кармоў працягваюцца. Стаіт харошы значит, видно урожаи кукурузы не только на зеленый корм, но и в пределах 400 гектаров будем убирать на зерно, что позволит получить дополнительно более 2500 тонн фуражного зерна кукурузу, что даст финансовую помощь хозяйству в решении многих вопросов, а также сделать запас в полном объеме для животноводства. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель», Петраковский район.